Як і ўсе біяграфіі людзей, што жылі на зломе эпох, біяграфія Станіслава Шабунеўскага яркая, з мноствам паваротаў. Жыццёвая і творчая кар'ера архітэктара рабілі нямала рэзкіх паваротаў. І не дзіўна. Галоўны архітэктар Гомеля, ён пабудаваў ледзь палову горада над Сожам. Ён паставіў паводле сваіх праектаў такія шэдэўры, як Віленскі і Арлоўскі банкі, гімназіі, шпіталі, першы ў Беларусі дом камуны. За кожным з іх стаяць значныя падзеі ў гісторыі нашай краіны. Шабунеўскі зусім нездарма трапіў у авангард архітэктурнай думкі. Дойлід ішоў у нагу з часам. Яго вытанчаныя пабудовы цяпер вызначаюцца як узорныя. І нельга выключаць тое, што Гомель некалі будуць наведваць, у тым ліку для таго, каб паглядзець, так бы мовіць, на Шабунеўскага. Здзяйсняючы буйныя заказы, Шабунеўскі не адмаўляўся і ад дробных. Пры гэтым такія аб'екты не саступалі пабудовам грамадскага прызначэння. Вось як жылы дом урача Александрова. Жылыя дамы сядзібнага тыпу, якія належалі гомельскай інтэлігенцыі канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзяў, можна ахарактарызаваць як новы тып гарадскога жылля. Здавалася б, не заўсёды яскравы знешні выгляд, але дыхтоўны, выкананы на добрым эстэтычным узроўні. Як сведчыць дата на фігурным атыку і ўладальніцкая манаграма ў картушы над галоўным уваходам дома, ён быў пабудаваны для знакамітага гомельскага ўрача Наума Александрова ў 1903 годзе. Галоўны фасад будынка багата аздоблены ляпнымі рэльефамі у духе мадэрна з элементамі гістарызму. Дом урача Александрова быў створаны Дойлідам, можна сказаць, на адным дыханні. Дзякуючы элегантным дэталям, жылы дом набыў рысы урачыстай святочнасці. І, што галоўнае, Шабунеўскі ў гэтым творы быў далёкі ад прамога наследавання славутым настаўнікам. А гэта даходны дом другога ўрача, Захарына. Ён як магніт прыцягвае да сябе ўвагу. Дойлід зрабіў сіметрычна-восевую кампазіцыю з 3 частак, але асноўны акцэнт узяў на сябе цэнтральны рызаліт, а бакавыя плоскасці фасада служылі нейтральным фонам. Шабунеўскі змяніў планіровачную структуру першага паверха, пашырыў гандлёвыя і падсобныя памяшканні гастранамічнага магазіна, які быў вядомы далёка за межамі Гомеля. А яшчэ архітэктар надбудаваў 3-й паверх. У выніку вызначыўся непарыўны фронт капітальнай 3-4павярховай забудовы Гомеля. Гэты раён некалі зваўся Баяршына, бо сама вуліца была месцам жыхарства заможных пластоў грамадства. Менавіта тут стаіць дом купца Грошыкава. Ён будаваўся ў якасці даходнай маёмасці купца. Жыллё здавалася жадаючым у наймы. Для гэтых мэтаў і існаваў дом. Побач з суседнімі пабудовамі даходны дом вылучаецца раскошнай мадэрнавай ляпнінай. Яе любіў выкарыстоўваць у сваіх работах Шабунеўскі. На фоне бессэнсоўнай эклектыкі і адсутнасці нейкіх прынцыпаў, якія неяк незразумела нахлынулі ў архітэктуры пачатку 20-го стагоддзя, жылыя дамы Дойліда неслі ясную закончаную канцэпцыю. Вырашаючы вулічныя фасады асабняка Грошыкава, Шабунеўскі ачысціў іх ад традыцыйных дэкаратыўных формаў. Свежы струмень у кампазіцыю галоўнага фасада унесла буйнамаштабнае паўцыркульнае абрамленне балконнага праёма. Яго верхняя частка завяршаецца скульптурнай дэталлю у выглядзе жаночай галавы з доўгімі валасамі.
Долід імкнуўся стварыць вобразны акцэнт. А малюнкі рэльефных арнаментаў багатыя на лініі незнаёмых раслін ды дзіўных кветак. І ўсё гэта своеасаблівы ўзор, поўнай унутранай экспрэсіі. Шабунёўскі лічыў, што кожны элемент кампазіцыі мусіць быць апраўданы, павінен мець вызначаную сэнсавую нагрузку і сваю задачу. Маўляў, збудаванне мусіць быць арганічным, як твор прыроды. У ім павінна быць жыццё, а не мёртвая схема. Прыблізна ў гэты ж перыяд на ўласным кавалку зямлі, а ў Шабунёўскага была нерухомасць у розных кутках Гомеля, Долід пабудаваў трохпавярховы мураваны дом з аблегчаным апошнім паверхам і атыкам. Мудрагелістае спалучэнне прамых і круглых ліній, арачнае афармленне дзвярных і аконных праёмаў, малюнак ляпных дэталяў, запазычаныя ў ампіры дэкаратыўныя элементы – усё гэта дазваляе аднесці такое збудаванне да архітэктуры мадэрну. Шабунёўскі праектуе і праектуе, не спыняючыся ні на адзін дзень. У 1913 годзе Гомельскае павятовае земства разгледзела і зацвердзіла праект новай бальніцы для Гомеля. Праект Станіслава Шабунёўскага. Гэта месца, якое належала раней князям Паскевічам, танула ў зелені. Шабунёўскаму давялося зрабіць усё магчымае, каб захаваць некранутасць прыроднага асяроддзя. Трэба было падрыхтаваць тэрыторыю такім чынам, каб яна максімальна садзейнічала аднаўленню здароўя будучых пацыентаў. Тут Доліду прыйшлося сінтэзаваць архітэктуру з навакольным асяроддзем. Сілуэт галоўнага лячэбнага корпуса земскай бальніцы спакойны, стрыманы. Па сутнасці, пры вырашэнні панарамы набярэжнай бальніцы адводзілася роля фонавай забудовы, дзе галоўнае месца займала архітэктура палацавага ансамбля. Аднак пры праектаванні комплекса будынкаў земскай бальніцы Шабунёўскі так і не здолеў у поўнай меры раскрыць свой талент. І ўсё таму, што пры кожным чарговым разглядзе праекта яго кошт зніжаўся заказчыкам. У сувязі з гэтым на другі план адышоў мастацка-эстэтычны бок справы. Дарэвалюцыйны перыяд творчасці Шабунёўскага завершыўся праектаваннем і будаўніцтвам гінекалагічнай бальніцы. Яна была ўзведзена на высокім беразе ракі Сож у маляўнічай мясцовасці. Бальнічны комплекс добра ўспрымаецца ва ўсіх ракурсах, у любую пару года, у любое надвор'е. У свой час зямельны ўчастак пад будаўніцтва і асноўныя сродкі на ўзвядзенне жаночай бальніцы выдзеліла апошняя гомельская княгіня Ірына Паскевіч. Бальніца будавалася не на гарадской зямлі і не на муніцыпальныя сродкі. Яна будавалася на грошы заможнага чалавека, а потым была перададзена ў карыстанне гораду. Шабунёўскі добрасумленна выканаў заказ для тых, каму быў абавязаны станаўленнем сваёй кар'еры. Людзям, якія на працягу шэрагу гадоў дапамагалі раскрыцца яго таленту. 3 гады напружанай працы сталі для Доліда цэлай эпохай. Мы можам толькі канстатаваць, што за гэты перыяд ім быў створаны велічны архітэктурны твор, сапраўднае ўпрыгожванне горада. Сіметрыя і дакладная рытмічнасць вертыкальных пілястраў робяць фасад у меру манументальным. Маштаб галоўнага лячэбнага корпуса разлічаны на ўспрыманне з розных кропак агляду. Але галоўным чынам з далёкіх адлегласцяў, з боку ракі. Бальнічны комплекс размесціўся непадалёк ад палацава-паркавага ансамбля. І Станіслаў Шабунёўскі, знаходзячыся пад яго захапляючым уражаннем, нечакана адышоў ад сваіх мастацкіх прыхільнасцяў і ўпершыню спыніў свой выбар на неакласіцызме. Не мадэрнам
І не романтычнай эклектыкай можна было падтрымаць адзінства сучаснага тварэння з архітэктурнай гістарычнай спадчынай. Вось гэта і ёсць плод глыбокіх творчых разважанняў аўтара. Бо Шабунеўскі аказаўся ва ўнікальнай сітуацыі. Трэба было зрабіць твор у зоне цудоўнага палацава-паркавага ансамбля 18-19 стагоддзяў. Станіслаў Шабунеўскі сутыкнуўся з неардынарнай горадабудаўнічай сітуацыяй. Зварот да неакласіцызму не быў данінай моды, як можа здацца на першы погляд. Гэта быў вынік сур'ёзнага самааналізу. Была задача сродкамі архітэктуры зрабіць будынак у лепшых традыцыях дваранства. Разглядаць гэты факт як пераход доліда ў рады рэтраспектывістаў не трэба, бо наперадзе ў аўтара творы 1920-х гадоў. Можна толькі здагадвацца, што перамога пошукаў сучаснай архітэктуры ў творчасці майстра была яшчэ не зусім трывалай. Пасля завяршэння будаўніцтва жаночая бальніца так і не прыняла сваіх пацыентак. Падзеі Першай сусветнай вайны ўнеслі ў мірнае жыццё Гомеля свае карэктывы. Бальнічны комплекс быў часова прыстасаваны пад ваенны шпіталь. У даведачнай кнізе пад назвай «Весь Гомель на 1913 год» отзначалось: в Гомеле рядом с огромным каменным домом имеется полуразвалившаяся хатка. Рядом с пышно обстроенным кварталом прозябает грязный переулок, где на одной улице мостовая идет вперемешку с болотом. Перед Шабуневским, як перед городским архитектором, стояла вострая проблема. И она была связана с осушением и очищением городской территории, так званого горелого болота. Уже у конце 1922 года по потребованию дойліда у городе пачаліся будаўнічыя работы по инженерному добраўпарадкаванню. Стали осушать заболоченные участки. Это было тяжко. Причина у отсутности в Гомеле централизованной канализации. Шабунеўскі паставіў перад гомельскім губвыканкамам пытанне вынішчыць гарэлае балота. А яно займала 234 квадратных метра ў цэнтральнай частцы горада. Архітэктар узначаліў асушэнне гарэлага балота, дзякуючы чаму у бок чыгуначнага вакзала выпрямілі вуліцу Паштовую, цяпер вуліцу Перамогі. У сярэдзіне 1920-х гадоў рашэнне жыллёвых праблем у Гомелі стала паступова зрушвацца з мёртвай кропкі. Вялікую ролю адыграла ўзвядзенне шматкватэрных жылых дамоў. У гэтых умовах творчасць Шабунеўскага з яго ярка выяўленым ансамблевым падыходам да гарадскога асяроддзя была як ніколі дарэчы. Патрабавалася праектаванне рэпрэзентатыўных будынкаў. Так з'явіўся жылы дом, які можна аднесці да этапных твораў архітэктара. Вобразны строй гэтага дома паліфанічны. Мы адчуваем уздзеянне мадэрна і адначасова новыя рамантычныя ідэі. Ёсць тут і рацыяналізм, і першая спроба далучэння да канструктывізму, а самае галоўнае, тут ёсць мастацкае наватарства. Пры даволі простай на першы погляд кампазіцыйнай схеме дойліду ўдалося стварыць кампактны шматкватэрны дом. Тут спалучаліся строгая рацыянальнасць планіровачнай структуры і утульнасць унутрыдваровай прасторы. Дом быў разлічаны на новы сацыяльны ўклад жыцця, на калектыўнае пражыванне з 40-45 сем'яў. Прынятая мастацкая трактоўка фасадаў адсунула на другі план дробную пластыку. Архітэктура ў цэлым простая, без нейкіх стылістычных вытанчанасцяў. Што і казаць, ад стылістыкі мадэрну да канструктывізму. Хоць архіўных сведчанняў покуль не знойдзена, але не выклікае сумнення, што аўтарству Шабунеўскага належаць два драўляныя канструктывісцкія будынкі на завулку Пушкіна. На правільнасць такое меркаванне указвае шэраг фактаў.
Па-першае, даследчыкам невядомы іншыя архітэктары, якія ў 1920-х гадах у Гомелі так свабодна працавалі ў стылі канструктывізм і арт-дэко. Па-другое, Шабунеўскі ў той час быў галоўным архітэктарам Гомеля, і, відавочна, ён прымаў рашэнне аб забудове цэлага квартала ў непасрэднай блізкасці ад цэнтра горада. Па-трэцяе, па суседству знаходзіцца будынак 20-х гадоў у тым жа стылі, так званы круглы шэры дом, узведзены па праекту Шабунеўскага. Першы шматсекцыйны жылы дом быў спраектаваны Шабунеўскім у 1927 годзе у паслярэвалюцыйны час, калі запанаваў канструктывізм. А гэта значыць ніякіх упрыгожванняў, а толькі бясконцыя голыя плоскасці. Але наватарства савецкага часу не зводзілася да знешняга выгляду будынкаў. Жылыя дамы прадугледжвалі перш за ўсё калектывізацыю быту. Гэты круглы шэры дом быў пабудаваны для рабочых і служачых заходняй чыгункі. Ён меў кватэры секцыйнага тыпу. Гэта збудаванне са зрэзанымі вугламі фасадаў мае сваё непаўторнае аблічча. І хаця яно складаецца з 7 секцый, дойліду ўдалося пазбегнуць аднастайнасці фасадаў. Зроблена гэта за конт відазмянення кожнай секцыі, а яшчэ дзякуючы украпінам бітага шкла ў тынкоўку. Іскрыстыя адценні, якія яно ўтварае, па задумах праектанта павінны былі неяк аблягчыць выгляд гэтага шэрага маналіту. Круглы шэры дом адрозніваўся значнымі габарытамі і займаў цэлы квартал. Зараз мастацкая выразнасць гэтага збудавання значна знізілася з-за павелічэння маштаба навакольнай забудовы. Аднак у тыя гады, з канца 20-х і да канца 1950-х гадоў, гэты архітэктурны аб'ект уражваў сваёй манументальнасцю. У часы усеагульнага захаплення функцыяналізму Гомель імкліва пачаў змяняць сваё аблічча. Новая эпоха прагнула сцвердзіцца ў новым стылі. З'явіліся новыя, невядомыя дагэтуль тыпы будынкаў. Дамы камуны, рабочыя клубы, дамы афіцэраў, дамы спецыялістаў, савецкія і бальшавіцкія установы. Час патрабаваў змяншэння кошту праектаў і павелічэння колькасці жылой плошчы. І гэта быў час эксперыментальных жылых дамоў, калі панавалі варыянты так званай сацыяльнай іерархіі. Згодна з ёй, самыя ідэйна вытрыманыя і палітграматныя будаўнікі камунізму павінны жыць у доме камуне. Менш палітызаваныя людзі у доме пераходнага тыпу. І нарэшце звычайныя грамадзяне ў старых дамах. Так у даваенным Гомелі у 1931 годзе з'явіўся самы высокі будынак. Ім стаў 6павярховы дом для рабочых паравоза вагонарамонтнага завода, так званы дом імя Парыжскай камуны. Доўгія калідоры з вялікай колькасцю кватэр камунальнага тыпу і агульнымі кухнямі адпавядалі тагачасным камуністычным перакананням жыць разам камунай. Вядома, што вышыня забудовы замкавай вуліцы ў дарэвалюцыйны час не превышала 3 паверхаў. Шабунеўскі прыняў смелае рашэнне і ўзняў узровень паверхавасці аб'екта да 6 і нават да 7. Сваім смелым рашэннем архітэктар зазірнуў у 21 стагоддзе. Рэкорд паверхавасці, пастаўлены домам камунай, быў пабіты толькі праз 40 гадоў. На яго першым паверсе размяшчаліся сталоўка, бібліятэка, чытальня і дзіцячыя садкі яслі. На астатніх 5 паверхах знаходзіліся агульныя кухні і ўздоўж калідораў жылыя малагабарытныя ячэйкі па 2-3 пакоі. Усяго 172 кватэры. Дом займаў цэлы квартал і з'яўляўся да вайны самым высокім будынкам у горадзе над Сожам.
Трэба было мець сапраўды маладое сэрца, каб у 60 год актыўна рэагаваць на новыя мастацкія павевы ў сучаснай архітэктуры. Шабунеўскі ў сталым узросце стварыў дом новага тыпу. Блізкасць чыгуначнага вакзала ў многім стала вызначальным фактарам. Таму манументальны вобраз жылога дома добра праглядаецца і з боку прывакзальнай плошчы, і з іншых бакоў. Што тут казаць? Дом-камуна – гэта і сёння своеасаблівая візітоўка нашага горада. У газеце «Известия» 5 верасня 1929 года быў размешчаны артыкул пад назваю «Лицо социалистического города». А ў ім тэзіс. Маўляў, нашы сацыялістычныя гарады павінны быць упрыгожаны не безаблічнымі карпусамі-скрынкамі, а прыгожымі жылымі дамамі. Канструктывізм быў падвергнуты крытыцы. Можна здагадвацца, што жылую забудову на рагу вуліц Кірава і Першамайскай Шабунеўскі праектаваў пасля выхаду артыкула, бо архітэктурна-мастацкая трактоўка новага жылога комплексу выканана ў поўнай адпаведнасці з праграмным артыкулам. Дойлі зноў звярнуўся да сваіх старых прыёмаў, да спараных слупоў калон, да дэкору на пілястрах. Праектуючы гэты жылы комплекс, Шабунеўскі не ўяўляў, што ён стане яго апошнім буйным аб'ектам у галіне архітэктуры жылля. Далей будуць менш значныя пабудовы. А вось буйных архітэктурных прэм'ер больш не прадбачылася. Сапраўды, хіба мог сабе гэта ўявіць 60-гадовы Станіслаў Шабунеўскі, які з 1897 году быў галоўным архітэктарам Гомелю, што яго западозраць у нейкай антыдзяржаўнай, шпіёнскай, шкодніцкай дзейнасці. Уклад дойліда ў сучаснае аблічча Гомеля цяжка пераацаніць, аднак час дыктаваў свае законы. Тыя смельчакі, што імкнуліся захаваць свае авангардысцкія ідэалы, у 1930-е гады трапілі ў сталінскае махавое кола. Таленавітага дойліда арыштавалі па ілжывым даносе за нібыта прыналежнасць да праватрацкісцкай контррэвалюцыйнай арганізацыі. Асудзілі на 10 гадоў і саслалі на Беламор-канал. У сакавіку 19-го года у Гомелі адбыўся антыбальшавіцкі стракапытаўскі мятеж, які прынёс страты гораду. Эпіцэнтрам падзей стаў адзін з прыгажэйшых будынкаў, спраектаваных Шабунеўскім. Лепшы ў горадзе гатэль «Савой». Падзеі мяцежу амаль зруйнавалі твор майстра. Яны ж сталі і пралогам для знішчэння самого архітэктара. Гомельскі губернскі рэвалюцыйны трыбунал прыцягнуў Шабунеўскага да адказнасці за, так бы мовіць, кантакты з мяцежнікамі. Справа скончылась толькі забаронай займаць кіруючыя пасады. Аднак пазней, пры першым арышце ў 1931 годзе і асабліва пры другім, у 1937, гэтае абвінавачванне стала адным з галоўных для вынясення прысуду ў 10 год працоўна-папраўчых лагераў. Ёсць і другое меркаванне. У дарэвалюцыйны час Шабунеўскі не заўсёды прысутнічаў на пасяджэннях гарадской управы. А рабіў ён гэта свядома. Не таму, што было нецікава, а з-за таго, што яму катастрафічна не хапала часу для творчасці. Яго адсутнасць лічылася сабатажам і палітычнай несвядомасцю. Такая фармуліроўка стала для многіх канцом службовай кар'еры і пачаткам жыццёвых трагедый. Калі яго расстрэльвалі, гэта быў уже вядомы майстар, пераможца расійскіх і савецкіх конкурсных праектаў. Стары чалавек, якому было пад 70 гадоў. Але ні талент, ні шаноўны ўзрост не ўратавалі яго. У чым НКВД-сты вінавацілі старога архітэктара, дакладна невядома. Але можна меркаваць, што бальшавікі не даравалі яму ў тым ліку і сяброўства ў гарадской управе і ў земстве ад польскай курыі і чын калежскага асэсара. Рэабілітаваны быў Шабунеўскі ў 1989 годзе, праз паўстагоддзя пасля забыцця. Гомель паслядоўна знішчаўся падчас войнаў, у тым ліку ідэалагічных, якія вялі з буржуазнай спадчынай бальшавікі. Таму нельга дакладна сказаць, колькі ўсяго дамоў было пабудавана па праектах Станіслава Шабунеўскага і ці ўсе яны уцалелі да нашых дзён. Але і тое, што можна зараз бачыць,
сведчыць пра талент чалавека, які быў архітэктарам Гомеля ажно 40 гадоў, з 1897 до 1937, да таго часу, калі знішчылі амаль усю інтэлігенцыю Беларусі. Вось так скончылася жыццё таленавітага архітэктара, самабытнага мастака, які пакінуў нам аб сабе памяць у камні, нібы прасіў: бараніце муры свае.